Лукашенко прызнаўся, што сілавікі займаюцца крадзяжамі, як у 90-е. Следчыя знайшлі вінаватага ў пажары псіхіятрычнай больніцы ў горадні. Маштабнае парушэнне на рынках у Гомлі. А надвор'е прынясе чарговы сюрпрыз. Заўтра будзе пік пахаладання. За вас падабайкі і каментары. Мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Надзвычайнае здарэнне адбылося ў вёсцы Хатляны Уздзенскага раёну. Малы хлопчык зрабіў глыток бензіну з ёмістасці, што знайшоў удома. Бацька заўважыў небяспечную бутэльку ў руках дзіцяці занадта позна, калі той ужо паспеў прыглынуць паліва. Бацькі тэрмінова звярнуліся па медычную дапамогу. Пасля першаснага агляду хлопчыка брыгаду хуткай адправілі ў абласны медцэнтр для паглыбленага абследавання. Паводле папярэдніх звестак, у дзіцяці хімічны апёк стратавода. Дакладную ступень пашкоджання ўнутраных органаў цяпер высвятляюць спецыялісты. Таксама матэрыялы гэтага інцыдэнту перададзеныя ў міліцыю для высвятлення ўсіх абставінаў здарэння. Александр Лукашенко на нарадзе ў пытаннях уборачнай кампаніі заявіў пра датычнасць сілавікоў да крадзяжоў паліва. Паводле палітыка, некаторыя праваахоўнікі замест барацьбы са злачыннасцю, цытата, уваходзяць у долю і крышуюць злачынцаў, як у ліхія 90-е. Толькі з пачатку жніва МУС ужо выявіў 46 злачынстваў у аграпрамысловым комплексе, дзе на першым месцы менавіта крадзеж гаруча-змазачных матэрыялаў. Лукашенко абвінаваціў мясцовую ўладу ў бяздзеянні і прыгразіў сур'ёзнымі наступствамі. Тым часам міліцыя працягвае вобшукі. Днямі ў механізатара з Капыльскага раёну сканфіскавалі каля 2,5 тоннаў скрадзенага дызельнага паліва. Ва ўшацкім раёне работнікі ДАІ былі вымушаныя ўжыць стабільную зброю, каб спыніць небяспечнага парушальніка. На трасе каля вёскі Заазір'я кіроўца аўтамабіля «Шкода» праігнараваў патрабаванне міліцыі аб спыненні і на высокай хуткасці спрабаваў уцячы, ствараючы пагрозу для іншых удзельнікаў руху. За стырном быў 61-гадовы жыхар Лепельскага раёну з цяжкай ступенню ап'янення. Пры медычным аглядзе ў яго выявілі больш за 2 прамілі алкаголю. На парушальніка склалі 5 адміністрацыйных пратаколаў, яго змясцілі ў ізалятар часовага ўтрымання, а машыну адправілі на штрафстаянку. Сёння раніцаю на трасе М8 паміж Будакашалёвым і Гомлем адбылася сур'ёзная лабавая аварыя, у якой загінула 65-гадовая жанчына, а яшчэ 7 чалавек, у тым ліку 3 дзяцей, трапілі ў шпіталь. Паводле папярэдніх звестак следчага камітэту, 41-гадовая кіроўца аўтамабіля «Рено» не справілася з кіраваннем, выехала на сустрэчную паласу і сутыкнулася з легкавіком «Джета». Усе пацярпелыя атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці. На месцы здарэння працуе следчая група. Праваахоўнікі заклікаюць відавочцаў аварыі звязацца з міліцыяй. На ўсходняй мяжы еўразвязу чарговае абвастрэнне. Літва зафіксавала рэкордную за апошнія 55 дзён колькасць спробаў нелегальнага пераходу мяжы з боку Беларусі – 28 выпадкаў за сотні. Пры гэтым найбольш складаная сітуацыя застаецца ў Латвіі, якую памежнікі называюць мэтаю нумар 1 у гібрыднай вайне. З пачатку года там спынілі больш за 8 тысяч нелегалаў, а перавознікі робяцца ўсё больш агрэсіўнымі. Тым часам на польскім кірунку пакуль назіраецца адносны супакой, аднак суседнія краіны еўразвязу канстатуюць, штучна створаны міграцыйны крызіс працягваецца. Амаль у траціне раёнаў Беларусі ўвялі абмежаванне на наведванне лясоў. Паводле Міністэрства лясной гаспадаркі спецыяльны рэжым ужо дзее ў 36 раёнах краіны. Найбольш закранутая Віцебшчына, там абмежаванні ахапілі большасць раёнаў. Кропкавыя забароны ўведзеныя таксама на Меншчыне, Берасцейшчыне, Гомельшчыне і Магілёўшчыне. Адзіным рэгіёнам, дзе лясы пакуль цалкам адкрытыя для адпачынку і збору грыбоў, застаецца Гарадзенская вобласць. Адмыслоўцы заклікаюць быць уважлівымі і перад паходам у лес абавязкова спраўджваць актуальную інтэрактыўную мапу на сайце Мінлясгазу. Крымінальную справу за наўмысны падпал завялі супраць пацыента, які ўначы 19 ліпеня учыніў пажар у Гарадзенскім абласным цэнтры псіхіятрыя, наркалогія. Як высветліла следства, мужчына таемна пранёс у палату запалкі і падпаліў імі матрац. Захопленага агнём і дымам будынку на вуліцы Абухава ратавальнікі эвакуявалі больш за 200 чалавек. 6 пацыентаў атрымалі цяжкія апёкі цела і дыхальных шляхаў. Цяпер яны ў рэанімацыі ў стабільна цяжкім стане. Сам падпальшык затрыманы і застаецца пад варту проста ў больніцы. Унітарнае прадпрыемства «Белтэхагляд» запусціла новую паслугу «Начны дазор», што дазваляе аўтаўладальнікам прайсці правяранне аўтамабіля ўначы і без чакання ў чэргах. Сервіс даступны на адмысловых дыягнастычных станцыях у Менску і ва ўсіх абласных цэнтрах нашай краіны.
Прыём запісаных на ТА машыну адбываецца ў аўторкі і чацвяргі з 10 гадзінаў вечара да 1 гадзіны ночы. Пад кожны аўтамабіль рэзервуюць персанальны часавы калідор і цалкам рыхтуюць лінію. Каштуе такая паслуга 170 рублёў пры поўнай папярэдняй аплаце праз АРЫБ. Пры гэтым сам тэхагляд і дазвол на ўдзел у дарожным руху аплачваюцца дадаткова. А камітэт дзяржаўнага кантролю пачаў адміністрацыйныя працэсы супраць прадаўцоў на гомельскіх рынках Давыдаўскі і Пруткоўскі, дзе падчас правяранняў выкрылі сур'ёзныя парушэнні. Спецыялісты зафіксавалі істотнае завышэнне цэнаў на гародніну і садавіну. Напрыклад, надбаўкі на імпартную капусту і таматы былі завышаныя на 35-37%, на яблыкі больш чым удвая, а на вінаград на 140%. Акрамя гэтага, на кавуны, дыні і персікі ў прадаўцоў не было дакументаў аб іх якасці, а частку прадукцыі прадавалі з скончаным тэрмінамі прыдатнасці. Усе небяспечныя тавары вынялі, а матэрыялы справы перадалі ў Дзяржстандарт. У адной з менскіх крамаў заўважылі звычайныя чырвоныя парэчкі па ашаламляльнай цане. За невялікую упакоўку вагою ўсяго 125 грамаў пакупнікам прапануюць аддаць 18 рублёў і 99 копеек. У пераліку на кілаграм кошт ягады дасягае 151 рубля і 92 копеек, што даражэй за большасць экзатычных фруктаў. Сакрэт такой цаны ў лагістыцы. Парэчкі прывезлі з Нідерландаў. Для параўнання, беларускія ягады на Камароўцы цяпер каштуюць каля 9 рублёў за кілаграм, а пры самастойным зборы пад Менскам усяго 6. Навошта везці чырвоныя парэчкі з Нідерландаў, незразумела. Пішыце вашыя думкі ў каментарах. У Беларусі афіцыйна падпісаны закон пра змяненне ў працы чыгуначнага транспарту, які ўводзіць новы від пасажырскіх перавозаў. У краіне з'явяцца паскораныя цягнікі рэгіянальных лініяў эканом-класу. Новыя саставы будуць рабіць значна менш прыпынкаў, чым звычайныя прыгарадныя электрычкі і дызель-цягнікі, што істотна скароціць пасажырам час у дарозе. Акрамя таго, дакумент пашырае спіс чыгуначнікаў, якія мусяць праходзіць абавязковыя медагляды і абавязвае ўладальнікаў чыгуначных пуцей фіксаваць і перадаваць усе парушэнні бяспекі руху. Серада, 22 ліпеня, станецца найхаладнейшым днём гэтага тыдня. Віною таму балтыйскі цыклон. На большай частцы тэрыторыі Беларусі пройдуць дажджы з навальніцамі і шквалістым ветрам да 18 метраў за секунду, а дзённая тэмпература складзе ўсяго ад 16 да 22 градусаў. Разам з гэтым гідролагі абвясцілі штармавое папярэджанне. На Прыпяці каля Мазыра ўзровень вады апусціўся ніжэй за небяспечную адзнаку, што ўжо ўскладняе рух рачнога транспарту. Аднак сіноптыкі абяцаюць добрыя перспектывы да канца тыдня. Ужо з чацвярга пачне цяплець, а ў нядзелю паветра прагрэецца да плюс 29 градусаў. І там будзе без ападкаў. На гэтым мы сёння ставім кропку, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.